15 мая в общественно-культурном центре состоится областной семейный праздник под таким названием «Беларусь – это мы», на котором будет происходить чествование самых активных многодетных семей. В рамках этого мероприятия высокой государственной наградой Ордена Матери будет награждено 12 матерей, достойно воспитавших 5 и более детей. В рамках закрытия республиканской масштабной акции будет проходить в городе Минске такой большой республиканский семейный праздник «Беларусь за здоровую семью и традиционные семейные ценности». Будет у нас принимать участие семья Веракса из города Мозыря, которая была у нас участником республиканского конкурса «Семья года», который проходил в 2024 году. То есть все желающие могут проголосовать за эту семью в телеграм-канале, в ТикТок. Падтрымка інстытута сям'і ў Беларусі шматузроўневая. У краіне рэалізуецца шмат сацыяльных, фінансавых і медыцынскіх дзяржпраграм. Фінансавую падтрымку атрымліваюць як бацькі першынцаў, так і шматдзетныя сем'і. У Гомельскай вобласці між тым пражывае больш за 19 тысяч шматдзетных сем'яў. З 2015 года ў рэспубліцы рэалізуецца праграма сямейнага капіталу. З 1 студзеня бягучага года яго памер складае больш за 33 тысячы рублёў. Часцей за ўсё гэтыя грошы выкарыстоўваюць на паляпшэнне жыллёвых умоў, а таксама для атрымання адукацыі і медыцынскіх паслуг. На прэс-канферэнцыі абмеркавалі і іншыя аспекты ўзмацавання інстытута сям'і, у тым ліку і медыцынскім, задача якога павысіць нараджальнасць.